У меня в руках моя книжка «Имёны свободы». Это книга про тех, кто с часов Тадеуша Костюшки, Тадеуша Рейтана и до наших дзён змагаўся за свободу у самых розных яе выявленнях. Натурально за свободу и незалежность на нашей земле. Десятки сторонок, присвеченные слуцким повстанцам в этой книге. Але сярод іх я для себе заўсёды вылучаю особу Васіля Русака. Мне уявляется, что вот эти сторонки, присвеченные Русаку, у меня атрымаліся, может быть, у ліку найбольш теплых таких сторонок, согретых и симпатии авторской. Вот. У там короткім эссе про Васіля Русака можно прочитать, як улетку 1920 года от одной до другой слуцкой вёскі вандраваў театр Слуцкого культурно-осветного товариства «Папороть кветка». И як выходил на сцену тады с поспехом артист Базыль Карусь, які до всего яшчэ і вёў рэю гэтым у беларускім хоры гэтага таварыства. Под сцэнічным псевданімам хаваўся адзін з кіраўнікоў беларускай партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў Васіль Русак. Ён быў делегатам першага ўсебеларускага з'езду стагоддзя, якога мы неўзабаве будзем адзначаць. Ён будзе праз некалькі месяцаў абраны старшынём беларускага з'езду Случчыны і стане камісарам другога грозаўскага палка паўстанцаў. І Васіль Русак пасля слуцкага паўстання ствараў партызанскія аддзелы на захопленай палякамі Віленшчыне, таксама змагаючыся за незалежную Беларусь. Потым ён паехаў па рэкамендацыі прадстаўніцтва БНР у Коўні вучыцца ў пражскую вышэйшую тэхнічную школу. Там, у чэшскай сталіцы, ён таксама як бы не згубіўся, не растварыўся в этом студэнцкім моры. Вот. У гэтым шматмоўным, шматкультурным горадзе з рознымі палітычнымі арганізацыямі ён захаваў вернасць ідэалам БНР і узначаліў пражскі беларускі нацыянальны камітэт, фундаваў часопіс «Іскры з Карыны», выдаваў беларускія кнігі і сваім коштам рыхтаваў і пасылаў Лігу нацый мемарандумы ў абарону нацыянальных і сацыяльных правоў беларусаў. І Васіль Русак не знік, таксама не схаваўся ў умовах нацысцкай акупацыі Прагі. Вот. Ён таксама займаўся ў гэты час беларускай справай і кожны дзень рызыкаваў жыццём, ратуючы габрэяў. Дзе габрэйскія сям'і ён хаваў у сябе проста пад сваім дахам, а яшчэ некалькім сем'ям ён выдаў дакументы беларускага нацыянальнага камітэта ў Празе аб тым, што яны беларусы. Безумоўна, калі прыйшлі советы, то такая дзейнасць Васіля Русака прывяла да яго арышту, да ваеннага трыбуналу, да прысуду 10 гадоў лагераў і недзе там, у ГУЛАГу, і абарвалася ў 1954 годзе жыццё гэтага вельмі блізкага мне героя слуцкага паўстання.